Вітаю, господарство! Сьогодні я розпочинаю шерах відео у мастаках Білорусі. Сьогодні я вас познайомлю з Миколаєм Салтановичем, да і завітаю до його гості у Гомель. Рушимо! Зовуть мене Миколай. Працюю я на заводі літейному в якості технолога. Мініатюрки я крашу як хобі. У городі можливо знайти приклади його праці. Наприклад, гэтий люк. Зрозуміло, що ніякої мастацької едукації у тебе немає. З мастацтвом, як таковим, ніколи зв'язаний не був, мабуть, у малолетстве покемонов малявали. И это максимум. А ну я ж займаўся гістарычнай рэканструкцыяй. Там мы малявалі гербы на шчытах. Вот так. Нет, не мастак. Яшчэ працы прадпрыемства Миколая магчыма пабачыць у парку ля палаца Румянцевых ды Паскевічаў. Як то сметніцы ды гарматы. Миколай, а як ты познаёмся з мадэлямі? Гэта, мабыць, адбылася ў магазіне, дзе ты пабачыў у малалестве ці ў более сталым возрасте, ці, мабыць, это сябры, якія пазнаёмілі, якія ўжо гулялі ў настольныя ігры ці іншыя? Як таковое знаёмства з мініяцюрамі адбылося не так даўно, але непасрэдна з мадэлямі там стэндавага мадэлізму. Гэта было даволі даўно, калі мне было каля 5 гадоў, мабыць, 4. Мне прынеслі мадэль трактара МТЗ. Выдатна. Вось, то да, ну гэта ён ужо быў сабраны, але не пафарбаваны. І, ну, яго ніхто не фарбаваў, так ён дзесьці і знік. О, у мяне ў дзяцінстве таксама была такая мадэль. Яна была дастаткова вялікая, ну, напэўна. Ну, шо, да, ну, так, што так, такое? Так, так, так. І пластыкавае шкло ў яго было, штось такое наконт таго. Да, жоўта-блакітны нейкі. Не, у мяне быў шэры, у мяне быў шэры. А, ну, трактар. Потым быў самалётик ад звязды. Не ведаю, які, мабыць, некі як. Сушка. Не, ўсё ж такі, мабыць, як, адын з якаў. І гэты пах клея, звязда, гэта, канешна, мемы, але гэта тонкай чырвонай стужкай прайшло праз усё станаўленне мяне як чалавека. І вось у гады універсітэта я набыў сабе мадэль тыгра, стендовую. І ось почалося тигр Т-34. Мабуть, іс ніякий. Ні, іса не було. Був бронетранспортер Ханамак німецький. І самолітик Спітфайр. Ось, і, а потім уже ніяк туди-сюди і вже пішли наші маленькі сябри. Гомель стоїть на Сажі. Має 12 мостов. Шэраг з іх стаіць панад сажом. У мінулым купцы, рухаючыся па шляху з вараку грэкі, маглі пайсці не па Дняпру, а зайсці ў Сож. Дый наведаць Гомель. Вопыт маляра. Якую мадэль ты першую пафарбаваў? Што гэта было? Гэта была гістарычная мадэль ці гэта ўжо было фэнтэзі? Першая мадэль пафарбаваная менавіта быў тыгр. Але ён пафарбаваны, ну, пафарбаваны і пафарбаваны. Гэта дастаткова. Тобто краска ёсць, але ніякіх там разбаўлення краскі. Тобто з баначкі зачарпнуў і намаляваў. Таму больш-менш сэнсаваны ўжо
падыходзіў да самалёта Spitfire і мадэль ГАЗ полуторка. Добра, а ці быў у цябе настаўнік, у якога ты мог навучацца? Ну, напрыклад, гэта клуб на аснове дому піянераў ці іншае. Ці магчыма гэта былі гайды, якія ты глядзеў у інтэрнэце? Ну, напрыклад, відэа ці тэкставыя. А яшчэ раней, я памятаю, былі журналы «Я мадэліст» ці іншае. Штось такое у цябе быў, такі опыт? Сутыкаўся ты з гэтым? Ну, непасрэдна настаўніка не было, былі форумы і гайды ў інтэрнэце. Ось цікава, якія форумы ты наведваў? Таму што, ну, я магу, мне на ўспамін прыходзяць такія форумы, як RPGBuy, ці Warhammer Online, ці Warforge, штось наконт таго. Але ёсць і спецыфічныя форумы, менавіта па мадэлях, ну, гістарычных, але я вось, напрыклад, іх не наведваў, на жаль. А ў цябе як? Усе гэтыя форумы, што ты назваў, я не наведваў, акрамя Warforge. Warforge? Warforge, але там так, па верхах прабегаў, нейкія тэхнікі узнаў, што трэба разбаўляць краску, аказваецца. А таксама каробка, сайт. Там хто таксама крыху інфармацыі нам будзе. Вуліцы Гомеля ад сталінскага ампіра ды канструктывізма да сучаснай шкляной забудовы. У які момант ты сутыкнуўся з тым, што ў цябе ёсць ужо магчымасць ну, зрабіць невялічкую камерцію? Напрыклад, хтось да цябе прыйшоў і запытаў, ці ёсць магчымасць пафарбаваць мае мадэлі ў цябе, і як гэта прайшло, у якіх абставінах? Ну вось, калі пачаў фарбаваць тэхнолага, забыў сказаць, што я яшчэ і фарбаваў мадэлькі ад тэхнолага, тады сябры ўбачылі, што атрымліваецца, і прапанавалі падфарбаваць свае мініяцюркі, якія ў них скапіліся за некалькі гадоў. Вавёркі прыгажуні, іх тут шмат. А ці камунікаваў ты з іншымі малярамі? Ці был ли вопыт сувязі з рознымі майстрамі, якія прайшлі гэты шлях далей, чым ты на той момант? Ну, мабыць, першы, з кім я закамунікаваў, гэта быў Накатан. У яго я адважыўся напісаць, запытаць, як ён робіць OCL. Святло на мініяцюрах, да. Я ад яго я даведуся там пра белую падложку на мініяцюрах. Вось першы чалавек, да якога я звярнуўся непасрэдна па мініяцюрах. Цябе ёсць магчымасць перадаць яму прывіт, калі ты жадаеш, таму што інтэрв'ю з Накатанам ёсць у мяне на канале таксама. Таксама, да, я яго глядзеў. Ну, дзякуй. І дзякуй табе, Накатан. Мабыць, ты даже мяне ўжо і не памятаеш, але ўсё ж. Валондуючысь па Гомелі, я наблукаў на сапраўднага мастака і зрабіў з ім невялічкае інтэрв'ю. Застал художніка за работай. Добры дзень. Як вас зовут? Меня зовут Евгений. Пішу жывапісь. Занимаюсь ещё графікай. Каждый год приезжаю на это место, прихожу. Это на католическое Рождество и на православное Рождество. Уже, наверное, в течение лет 25, а то и 30 я вот здесь вот пишу. Я сейчас покажу вашу работу. Прошу заметить, вот историческая вещь от респиратора Второй мировой немецкой банка. Вот мольберт, и здесь
Такие пейзажи. А как вы пришли к живописи? Профи, профессионал. Кому интересно, можете посмотреть. В 16-м году была программка «Местное телевидение». Вот там все про меня. Кто я, что я, откуда, какая моя профессия. Профессии вообще у меня штук 9, наверное, или 10, по которым я могу работать. Угу. Вот. Но основная – это сейчас живопись. Занимаюсь рекламой, главной деятельностью. Вот рабочее место художника. Ну что ж, с хорошим Новым годом, надеюсь, 23-м. Спасибо. Так что, если кто-то заинтересовался, обращайтесь. Спасибо. До свидания. Коли мы говорим за то, что ты застал Warforge у его лепшие годы, то мы пригадаем, что это было довольно давно, и ты уже можешь сделать выснову, как отбывались изменения у стилях, у эмоций прац, которые были ранее и зараз. На твой лик, як это изменилось, як изменились работы працы, какие были ранее и зараз, те изменения? Ну, мне кажется, что якость работ, во всяким выпадку в интернете, ну, не мои, а вогуле работы людей, их якость расте просто по экспоненте. Там, чем далей, тем все якость расте, и это от этого жутко. Гомельские закутки заховывают старую дравляную архитектуру ды будинки 19-20 стагоддзя. Было бы лето, магчыма было бы малявать прыгожие краявиды. Добра, мы поговорили про інших, але як змянялися твои працы с тягом часа, с чего ты стартовал? Ну, умовно мы уже знакомы с твоим тигром, але ж давай посунемся больше далей. Як змянилися твои работы и як змянялися твои работы с тягом часа? Мабуть, про техники магчыма распавести, про фарбы, якія ты скарыстовывал и скарыстовываешь. Так, ну, першые фарбы это были от звезды мастера крыл, тому ими все я и фарбовал. Спробовал неяк рабіць проливки самаробные. Ну, все заливал, всю поверхность, естественно, конечно. Ну, результат был калияк, як пошанцую с проливкой саморобной. Потом уже набыл шейды от цитадели. То, конечно, был крок таки наперед недурный. Але ж яны то ли стояли здесь на балконе, то ли что, и зими шейды почали бликовать и выпадать белесым осадком. Тады уже мне, я был примушен отойти от этих техник, потому что их мне не было, яны зникли, так сказать. Я наблукал на старую частку Гомеля, где драўляные хаты соступают под тиском сучасных шматповерховиков. Неухильный ход часа. Вось яшчэ одно пытанне. Калі, ну, ёсць нейкае меркаванне твоё, ці ёсць адрозненне у працах паміж еўрасектарам і прасторам пострадзянскага саюза? Твой погляд? Ну, я мяркую, што з развіццём інтэрнета сувязі узмацняются, и тому гэты опыт, який накапливался, мабыть, у заходней частцы интернета и у нас, он, ну, змешивается, и увогуле техники только адрозніваюцца уже у асабістых людей. Тому, калі брать, например, полностью все, то уже порой тяжко узгадать, где тут наш суайчынник, але
человек из СНГ, ти тоже, мабуть, якийсь европеец, ти американец. Ти изменился интерес до фарбования с тягом часа? Ти не стало это рутиной? Ти все так же цікаво возиться с пензликом? Ну, мабуть, як любая деятельность, она одночи надокучвае, треба якось переключаться на некую другую. Але потом неделя, ці две, все ж таки хочется нечто пофарбовать, нечто зарабить коляровым, из шерого пластика перейти в нечто подобное, да нечто живого. И все ж таки про шпильную улицу я знайшоў, где можно убачить видовочно, як привабный индивидуализм драўлянай архитектуры змяняе функционализм и утилитаризм сучасный. Есть и приклады эклектики, обкладенный драўляный дом сайдингом. Ці был у тебя опыт, коли ты завітаў на выставу, ці удзельнічаў ты ў выставах по мадэлізму? Не, такого опыта у меня не было. Про выставу я звычайна узнаваў постфактум, але лічу, што я б іх і не навішаў, таму што як то часу не хапае, то яшчэ чагосьці, але лічу, што гэта патрэбна, таму што, ну, наведваць выставы. Таму што там можна і пазнаёміцца з людзьмі, якія таксама увлікаюцца тваім хобі, неяк абсудзіць работы. Патрэбна наведваць выставы, таму што заўсёды жывое спілкаванне, гэта, ну, гэта правільна. Таму што інтэрнэт, форумы не заўсёды адэкватна могуць з табой паразмаўляць. Што ты шукаў у мадэлях? Гэта першае, па-першае, гэта нейкая творчасць і гэта гульня, напрыклад, ці гуляеш ли ты у нейкія ігры настольныя, ці толькі фарбуеш? Ну, я толькі фарбую, але, ну, мабыць, я і буду яшчэ калі-небудзь іграць, але пакуль я толькі фарбую, і мне вельмі прыемна, калі мініатюркам, якія я фарбую, я ведаю, што імі будуць гуляць, яны будуць удзельнічаць у нейкіх прыгодах. Для мяне гэта, ну, важна. А гэтая таямнічая лествіца ды крывыя сцяжынцы урэшце давялі мяне да будынку, пабудаваны з цагліны, мабыць, 19-го стагоддзя. Але дом выглядае функцыянальна і такі ў стылі лофт. Чаго ты зараз дасяг у сваіх работах і чаго хацелася бы дасягнуць у будучым? Ух, дасяг у сваіх работах, мабыць, задавальненне ад самого працэса. Ну, мабыць, гэта і звучыць, што задавальненне працэсам, результат мне не па результат мне не важен, але ўсё ж такі результат важен. Маё задавальненне ў тым, што я бачу гатовую працу, бачу, што яна, што праца прывабная, і я маю працу нежудасна паставіць на стол. А ну, але не усялякую працу, запошнік, больш-менш. Ну, добра, дзякуй за інтэрв'ю. Ну, да пабачэння ўсім. Пока. А зараз час мне вяртацца дадому. Спадзяюся, вам было цікава паглядзець на Гомель з розных бакоў, паглядзець на Мікалая, пазнаёміцца з ім ды яго працамі. Прывітанне маім суайчыннікам ды гасцям канала. Даражэнькі беларусы, усё цікава яшчэ наперадзе. Дзякуй за прагляд, да сустрэчы, да пабачэння.